Я ніколі не рабіла камінг-аут, хаця займалася квір-актывізмам 6 гадоў. І зараз я хочу распавесці вам, чаму камінг-аут – гэта ваш выбар, а не абавязак. Па-першае, не ва ўсіх ЛГБТК+ персон ёсць патрэбнасць у камінг-ауце. Калі я асэнсавала, што я квір, я проста пачала жыць сваё жыццё адпаведна з гэтым асэнсаваннем. У мяне не было патрэбы ці жаданні ў адзін дзень заявіць усім, што я квір-персона. Я проста пачала ўзгадваць факт сваёй ідэнтычнасці як нешта нейтральнае ці паўсядзённае у тых размовах, дзе гэтая тэма закранала. Па-другое, беларуская рэчаіснасць – гэта не амерыканскі фільм пра квір-падлеткаў. Камінг-аут можа быць банальна небяспечным, асабліва калі ты непаўнагадовы ды моцна залежыш ад сваіх бацькоў. Па-трэцяе, камінг-аут – гэта твой выбар. Незалежна ад таго, зробіш ты яго ці не, ты застанешся сабой. Твая ідэнтычнасць нікуды не падзенецца ад таго, што ты не аб'явіш пра яе пасярод школьнага канцэрта, як у тваім любімым серыяле. А што ты думаеш пра гэту квір-традыцыю? Пішы ў каментары.